Дякую, ти продовжуєш. Коли ти перша особа країни, то твої публічні виступи, візити і офіційні зустрічі відбуваються поводле строгого регламенту. Загадзя визначены усе акалічнасці, знешні выгляд, картэч і нават асадка, якой пры неабходнасці падпісваюцца дакументы. У Беларусі суправаджэннем такіх мерапрыемстваў займаецца установа «Дыпсервіс». І клапоціцца яна не толькі пра Лукашэнку, але і пра ягонага улюбёнага гадаванца «Шпіца Умку». До нас трапілі телефонные перемовы паміж працаўнікамі кіраўніцтва справамі Лукашэнкі Мікалаем Шкрэдам і арганізацыі «Дыпсервіс» Максімам Юдзіным. Спачатку падаецца, што сур'ёзныя пасадоўцы абмяркоўваюць задачы не свайго ўзроўню. Надо корзинку на зерна купить такую, как мы уже покупали с вами, по-моему, в прошлом году или позапрошлом, помните, на пластиковая такая для перевозки животных. Вядома, для абыкаго кошык «Дыпсервіс» со службы бяспекі не купляюць. А, для беленького? Да. Ну, точно такую же. Что внутри по наполнению? Все тоже повторяем то же самое. Один в один. Слухаем далее и разумеем, что под позывным «беленький» ховается померанский шпиц Умка, якому раптовно спотребился аксессуар для одной из резиденций у Лукашенки. Озерный местится у Астрашицким городку, у лясистой зоне Ляставоу. Тут отбывалась встреча с Путиным, учился косить траву французский актер Жерар Депардье и грыз морквину Стивен Сигал. Кушайте здоровье, это очень полезно. Приїжджав сюди тогочасний прем'єр-міністр Пакистану Науаз Шариф. Обмірковувалися політичні і господарчі питання з былим президентом Молдови Ігорем Дадоном. Картошку здесь? Да, картошку здесь. Я видел, как бы собирать. Да. Двум силовикам с таким заданием не справиться, подключают некую Алену. Хучей за все, говорка про головную бухгалтерку «Дыпсервису» уже досвечена у таких питаниях. Лена, извините, что так поздно. Слушайте, в прошлом году корзинку для животного, для беленького покупали. Ты занималась? Сумки, да. Угу. Ну, вот это, что оно там сидело, это. Ну, ты понимаешь, про кого мы, да, собачку? Да, корзинки такие. Ну, да. Угу. Лен, вспомни, пожалуйста, завтра, не забудь. Я сейчас трухо наберу, где ты ее брала и где документы. У кого мы такую же хрень? Надо еще одну такую же балду. Ее делали нам под заказ или мы где-то взяли ее просто? Нет, мы ее покупали, но было две сумки. То есть одна была такая корзина, которая вешается мягкая, а вторая была твердая. Какая нужна? А внутри была... мягкая. А внутри мягкая, да. А три было вообще все мягкие? Все мягкие. Ну, просто как сумка такая, как дорожная сумка. Но она тоже крепилась на... Это самое, на плечо? На велосипед. Бляха-муха. Ой, блин, как у тебя все сложно. Паводле інфармацыі з адкрытых крыніцаў, Мікалай Шкрэд да сёлетняга сакавіка займаў пасаду намесніка начальніка службы бяспекі, на якую Лукашэнка прызначыў яго ў верасні 2021 года. Цяпер жа ён першы намеснік кіраўніцтва справамі. Ад ініцыятывы Белпол маем звесткі, што Шкрэд з 2022 у службе бяспекі Лукашэнкі. Пра Максіма Юдзіна звестак меней. Паводле Белполу той служыў ва ўпраўленні вайсковай контрвыведкі КДБ, адкуль ужо перавёўся на працу ў дыпсервіс. Цяпер ён першы намеснік керовника организации. Роля керовников с былых силовиков, она заключается в том, как, ну, ничто, а никакие секреты не вышли побытовые за межи вот этой структуры. Так, как не заявлялись ани видео, ани фото, как не было там нейкіх неасцярожных телефонных размоў на гэты конт. Дыпсервіс – арганізацыя, падначаленая кіраўніцтву справамі Лукашэнкі. Рыхтуе візіты дыпламатаў і прадстаўнікоў замежных арганізацыяў, суправаджае афіцыйныя замежныя дэлегацыі і гэтак далей. Ёсць і дадатковыя паслугі. Іхныя сервісы, яны, ну, іх можна купіць не толькі дыпламат. То бок, жадае нехта там зладзіць вяселлю ў дыпсервіс-хол у Менску. Калі ласка ёсць, цана, жадаеце там некія VIP-аўтамабілі, можаце да іх звернуцца,
яны дапамогу. Таму не дзіўна, што працаўнікі сервіснай арганізацыі закрываюць патрэбы галоўнага сабакі краіны. Бо лічы, з самога пачатку, як Умка з'явіўся поруч з Лукашэнкам, ён стаўся ягонай неад'емнай аздобай. Упершыню гэта адбылося ўвесну 2020 года падчас суботніку на Гомельшчыне. Наступны раз сабака паказаўся на публіцы толькі ў студзені 2021-га. Шпіц улёгся на абедзеным стале між страваў падчас інтэрв'ю Лукашэнкі расійскай журналістцы Наілі Аскерзадэ. Пазней разам з гаспадаром Умка сядзеў за сталом на вадохрышча. Працягнулася традыцыя супольных бяседаў і пасля. Гэтак падчас паездкі ў Александрыю Умку заўважылі на ўрачыстым абедзе. Зрэшты, гадаванне суправаджае Лукашэнку ў шматлікіх камандзіроўках па рэгіёнах. Разам з ім, напрыклад, правяраў кароўнікі. Потому что он ещё поздоровался, ты дома здоровался, боится кароўнік. А каровы не боятся. Да. А таксама забаўляўся на лыжні і хакейных матчах. Бяруць Умку і ў замежныя выезды. Летась ён пабываў у Зімбабве, быў таксама ў Таджыкістане і Узбекістане і сёлета на парадзе перамогі ў Маскве. Праўда, на апошніх паасобку ад гаспадара. А прысутнасці Умкі паведамляў выключна тэлеграм-канал прэсавай службы Лукашэнкі. Темі, каго Лукашэнка баіцца или, ну, как мінімум, уважает, опасается делегации российские, китайские, он эти штуки не вытворяет. То есть тут нужно обратить, я думаю, что если внимательно посмотреть, то вот там Лукашенко этим не занимается. Будем просить снять санкции. Снять санкции. Пра чалавечыя сабачыя стасункі з белым шпіцам болей ведае наш калега і гаспадар падобнага сабакі Алесь Карніенка. Аўтар і вядоўца праграмы «Вечерні шпіль» нагадвае, што і сына Мікалая, і Умку Лукашэнка называў не іначай, як «малыш». Коля быў цацкай такой, якую ён паказваў шмат год народу, вадзіў туды-сюды, там, ламаючы зноў жа дыпламатычныя пратаколы. Я думаю, што нават ну, Коля ў свае там малыя гады разумеў, што ён тут не на месцы. Усе прыехалі без дзяцей, а ён прыехаў чамусьці з татам, замяняючы маму, усе з першымі ледзямі, а ён невядома ў якім статусе. Вось. А Лукашэнку плеваць на свайго ўласнага дзіцёнка. Ну, ён да яго ставіўся як да цацкі. Ну, цяпер у яго ёсць шпіц. Але чым часцей Умка з'яўляўся на публіцы, тым болей узнікала пытанне, ці той жа гэта шпіц, якога паказалі ў 2021 годзе. Падышчыце яму замену. Так уже. Вот. Умка номер 7. Да. Жарты жартамі, але параўнайма першы і адзін з апошніх здымкаў. Сабака моцна патаўсцеў, змянілася даўжыня поўсці і абрысы пысы. Паводле экстэр'еру, нібыта два розных падвіды пароды. Такія перамены далі нагоду для чутак, што Умку замянілі двайніком. Чутка была летам 2021 года, што яго там загрыз нейкі сабака на падчас візіта да памежнікаў. Ну і сапраўды, пасля вот гэтага здарэння некалькі месяцаў, падаецца, не з'яўляўся гэты шпіц, і пасля з'явіўся, і гэта быў зусім іншы Умка. Што заўгодна з ім магло здарыцца? Там ён кідае гэтыя кавалкі дроваў у бок гэтага шпіца, я тады ў мяне сэрца крывёй аблівалася, бо шпіц не вінаваты. Пыса Умкі упрыгожвае прынты пад брэндам «Мерч Первага». Ён бярэ ўдзел у вайсковых нарадах пасля іхнага супольнага правярання войскаў каля Ашмянаў. У сеціве разляцеўся жарт, што шпіцу надалі званне не ніжэй, як генерала. Лукашэнка сознательна іграе такого праставатага калхозніка. Сабачка яму нужна для таго, чтобы людзі видзелі, какой он, ну, такой безабідны дабряк, любіць сабачку. Кожны дыктатар самотны па-свойму. У шчырасці народнай любові сумняюцца ўладары самых адыёзных і крывавых рэжымаў у свеце. У Лукашэнкі ж ёсць, прынамсі, адна істота, у якой ён можа не сумнявацца. Марыля Дакуцька, Белсат.